Зараз насправді такі мультики, які можуть дивитися не лише діти, а й можуть дивитися дорослі, тому що в них дуже глибокі змісти закладаються, дуже глибокі сенси. Мультик – це те, що так само може пробудити у тобі, хоч би це може не здавалося ніяк дивним, але таку ніяку певну зацінність у доброму сенсі цього слова. Так, ти маєш прибігти з вулиці, встигнути пообідати або там щось зробити і сісти і подивитися цей мультик. Вітаємо вас! Це «Безвіз» – програма, у якій ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для наших країн теми. Віта Всівчик. І Тетяна Іванська, господарство. Дякую за коментарі, за реакції, за навіть репости, коли хто може, відомо, бо не кожен може, особливо коли з території Білорусі, то це вельми межовано з питанням безпеки. Але вельми файно, що нас глядите. Глядите так само, я так розумію, нас і по телебаченні. Я так само в дитинстві любив глядати телебачення, але коли був малий, то переважно мультики. Я, власне, хотіла тебе запитати про мультики. Ми сьогодні будемо говорити про мультики. Як давно ти дивився мультик? Я думаю, що насамрэч недавно, кажучи, може бути, минулого місяця літерально там недзе меў такую сустрэчу, такой, ведаеш, сямейны вечар, так бы мовіць, паглядзелі мульт про непакорнага такога коня, які там разом був з індзейцамі, забуўся яшчэ, кажучи, назву. Але ў кожным разе я асабіста падказваюць мне, што гэта спірыт, так, сапраўды, дух. І я вось люблю такі незломны дух і вельмі люблю свабоду. Так, ти знаєш, зараз насправді такі мультики, які можуть дивитися не лише діти, а й можуть дивитися дорослі, тому що в них дуже глибокі змісти закладаються, дуже глибокі сенси. А я в дитинстві, не знаю, чи ти таке робив, коли тільки почала виходити телепрограма, коли ти обводив собі час, коли починається певний мультик, і там писало мультфільм, і ти собі 11:40, ти собі обводиш і знаєш, що ти маєш прибігти з вулиці, встигнути пообідати або там щось зробити і сісти і подивитися цей мультик. І найгірше моє розчарування було тоді, коли ти чекаєш на цей мультик, а мультик ляльковий. Розумієш? І це було так, як так? Ну це просто, я можу піти в ляльковий театр, чому мені не покажуть нормальний мультик? На щастя, зараз є стільки різних технологій, що мультики стають, мені здається, як друга реальність. Ти ведаеш, лялечны, сапраўды, лепей гэта ў тэатры глядзець, замест лялечнага мультика, але найгорш, бо гэта і ў тэатры не пабачыш, гэта пластылінавыя мультики. У Савецкім Союзе былі вельмі папулярныя з пластылінуць і не хочацца нікога абразіць, але часам здавалося, што, можа, з нечага яшчэ зробленыя. Вось. І агулам я таксама, калі глядзеў тэлепраграму, мне сюды вельмі, як дзіця, мяне вельмі нервавала, чаму вось на мультики выдзяляюць нейкіх нешчасных 10-15 хвілінаў, там нейкіх там, а потым ідуць нейкія сур'ёзныя праграмы, навіны. Кожным разе гаспадарства хочам пагаварыць пра мультики ў Беларусі і ва ўкраіне. Тут ёсць моцная розніца, таму што ўсё ж такі ва ўкраіне, пра гэта таксама будзем з экспертамі яшчэ гаварыць, ва ўкраіне ёсць і дзяржаўная падтрымка, і агулам дзяржава заахвочвае, каб развівалася нацыянальная культура. У Беларусі часта людзі вымушаныя нешта альбо рабіць насуперак, альбо уласна просто при нейкіх абмежаваних грошах, але і маємо так само свої мульти. Я пропоную подивитися мій сюжет, і я думаю, що ви будете приємно здивовані, тому що якщо ви знаєте відомі мультики, які малювала Україна і малювалися в Україні, це «Острів Скарбів», це «Аліса в Україні див», це Петрик П'яточкін, то я впевнена, що ви здивуєтесь, які зараз мультики малює Україна. Давайте подивимось. Чи знали ви, що Україна стояла у джерел заснування анімації? Перший український ляльковий мультфільм «Солом'яний бичок» був створений на одеській фабриці у 1927 році. У 1934 році вийшов у світ графічний мультиплікаційний фільм «Мурзилка в Африці». Втім, ренесанс української мультиплікації розпочинається з 30-х років. У 1961-му на екрани виходить відомий мультик «Острів Скарбів», а у 67-му «Київнаукфільм» видав першу серію відомого мультика про козаків. Пригоди капітана Врунгеля, Капітошка та пригоди Петрика П'яточкіна – це все мультфільми, які стали відомі далеко за межами України. Я не Квачик, я Петрик П'яточкін. Після розпаду Радянського Союзу «Київнаукфільм» майже повністю знищений. В прокаті ж лишилися переважно російськомовні мультфільми. Ця ситуація почала змінюватися із початком 2000-х. Вже нові студії почали випускати україномовні короткі мультики. Часто це були мультфільми по казках відомих українських письменників, як, наприклад, «Курка, яка несла всяку всячину» за твором Марії та Сергія Дяченка.
Боже. Українська мультиплікація пройшла шлях від схематичних ляльок та пластилінових фігурок до комп'ютерної графіки та якісної живої картинки. Сьогодні в прокат виходять повнометражні сучасні мультфільми, які цікаві не лише дітям, а й дорослим, адже автори вкладають в них глибокий філософський сенс. Справжній прорив в українському кінематографі зробив анімаційний серіал «Ескімоска». Він став першим мультиком у нашій країні, створений із використанням 3D-технологій. Дуже небезпечний міст. Все, що не вбиває, робить нас сильнішими. Український анімаційний фільм «Клара та чарівний дракон» вийшов у міжнародний прокат. А екранізація казки Микита Кожум'яка стала надзвичайно успішною. Вона навіть брала участь у відборі на висуванні фільму від України на премію «Оскар» у категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». Я не лісова нечисть. Я мавка. А український повнометражний анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня» став найкасовішим в історії українського кінопрокату мультфільмом та обійшов в прокаті відомі діснеївські «Крижане серце», «Співай», «Секрети домашніх тварин» та «Грінч». Для мяне ўсё ж такі украінскі мультфільм можа з майго дзяцінства гэта перадусім альбо як казакі ехалі там соль Так, набываць, засіллю, так. альбо таксама пра сабаку і ваўка, так і ведаеш, што мне падабаецца, што вось напрыклад той самы воўк, ён там і сабака, яны напрыклад размаўлялі і па-расейску і па-украінску, у сэнсе што нават за савецкім знаєш, часам що була так. версія па-українску, гэта вельмі Так, файна. власне, перша версія була українською мовою, це вже пізніше переклала. Я тобі скажу, що поки я була у вимушеній еміграції, поки мене не було вдома, я дуже хотіла подивитися саме мультфільм «Мавка», тому що над ним працювали кілька років. Його кілька років прем'єру відкладали, все ніяк не могли його видати. І я, коли повернулася, перше, що ми зробили з дітьми, ми викупили цей мультик і подивилися його вдома на телевізорі. Це було щось, це справді, знаєш, щось незвичайне, тому що це ти сприймаєш зараз мультики не як якусь казочку в дитинстві, а мультик зараз – це про все твоє життя. І в кожній ось такій байці намальованій воно простежується наше сучасне життя. І це справді дуже сильно. Ну і крім того, звичайно, я не можу сказати, що я пишаюся нашими мультиками, які справді відомі зараз усьому світу. І мені, знаєш, здається, якщо ми говоримо про українську мультиплікацію, то сучасні мультики зараз відомі усьому світу, а на мультиках, як «Острів скарбів», як «Козаки», так, які їхали за сіллю, як «Пес і вовк», виросло наше покоління. Мне здаецца, што вельмі файна часам пераглядзець такі мульцік, акурат калі ты ўжо дарослы, і мульцік гэта тое, што таксама можа прабудзіць у табе, хоць бы гэта можа і не здавалася неяк дзіўным, але такую нейкую пэўную дзяціннасць у добрым сэнсе гэтага слова. Так. То бок гэта такія шчырыя нейкія эмоцыі, нейкая шчырая радасць, суперажывання, і гэта вельмі класна, і я таму таксама люблю не толькі сучасныя мульцікі, але акурат вельмі люблю старыя пераглядаць, калі ёсць такая магчымасць. Адзін гэтага не раблю, але калі ёсць пэўная, скажем так, кампанія, то тады так, безумоўна. Ну, але, знаєш, все ж таки ми мали певні проблеми з мультиплікацією, тому що, як я сказала в сюжеті, коли розвалився Союз, було дуже багато чого знищено, причому знищено було навмисно. І у нас не лишилося майже взагалі україномовних якихось анімаційних стрічок, і це все заново і заново відновлювали. У Беларусі была сітуацыя адваротная ў сэнсе мовы, таму што за савецкім часам практычна не выходзіла беларуская мова ў мультфільмах. То бок гэта была, як, напрыклад, мне тлумачыла моя настаўніца ў ліцэі БДУ, што практычна гэта была такая свядомая палітыка, каб зноў паказаць, маўляў, што вось калі нейкае такое мастацтва папулярнае, то оно мусіць быць па-расейску, і гэта спрабавалі пераадолець у часы незалежнасці, і насуперак рэжыму гэта ўсё рабілася, таму з вялікім скрыпам, але асобныя мульты сапраўды ёсць народнай мовай. Зараз хочу поговорити про от, власне, шлях мультиплікації від пластилінових ляльок, від ось цих ляльок промальованих до 3D-мультфільмів. З нами зараз на зв'язку продюсер та режисер анімаційного кіно, співзасновник Української анімаційної асоціації Дмитро Лісенбард. Пане Дмитре, я вас вітаю, дякую, що ви до нас долучилися. Вітаю вас.
З чим зіткнулися українські мультиплікатори, з якою перепоною, можливо, для того, щоб на екрани вийшло багато україномовних мультиків? Це була політика держави, яка не хотіла, щоб було багато україномовних мультиків. Це була певна кон'юнктура, що російськомовні мультики продавалися краще. От що було найважче передолати, щоб українські мультики вийшли на екрани? Ну, по-перше, нічого ще не здолано. Проблема як була, так і вона залишилася. По-друге, я б хотів вас застерігти від таких висловлювань, як хтось щось там знищував. Насправді ніхто нічого не знищував. Просто була суцільна преступна бездіяльність, яка і власне спонукала розвал анімації і після Совєтського Союзу. Правда, був цілий великий етап перебудовочний, коли була реклама, коли комерція пішла, коли плюс-мінус з'явилися комерційні гроші, і тоді анімація десь розвивалася. Далі, слава Богу, у нас Держкіно почало підтримувати не тільки там кіно, а ще й анімацію, і під цей час пішов розвиток. Саме завдяки цим грошам Мавка почала робити, і не тільки Мавка, там Кожем'яка, багато фільмів, і мій фільм був зроблений, і фільми багатьох друзів. На жаль, війна це все поставила, обнулила, прямо скажемо, фінансування нема, культура не на часі, тому анімація зараз в стагнації повній і в анігіляції. Хто щось намагається робити, але це дуже важко, бо анімація як бізнес – це найскладніший і найризикованіший бізнес в плані інвестицій. Ніхто не буде вкладати, тим більше в час війни, гроші в анімацію. Окрім держави, і це дуже важливо зараз, щоб держава підтримала саме цю індустрію, бо вона є синтетичним видом мистецтва, яка в собі вбирає практично всі види мистецтва, які є в світі. І анімація в цьому є унікальністю. Спадар Дмитро, вось вы кажаце пра тое, што анімацыя гэта сапраўды вельмі унікальна. Патлумачце вось нашым гледачам, наколькі гэта значна больш складаней зрабіць паўнаметражны анімацыйны фільм, чымся проста зняць карціну, традыцыйнае кіно. Процеси плюс-мінус вони схожі. Єдине, що анімація дуже сильно відрізняється своїм технічним підходом, бо там ви мусите створити все з нуля. Ви як Бог, який створюєте землю, і далеко не за 7 днів, а десь за роки 3-4. От приблизно так. Великі фільми, такі як «Піксар», там «Вперед і вгору», або там «Тачки», або «Немо», вони робилися роки 3-4 мінімум, з бюджетами по 65, по 100 мільйонів доларів. Тобто це великий процес, куди залучені люди, там від 250 до 1000 людей штату, аніматорів, і не тільки аніматорів, як ви розумієте. Десь там тривога прозвучала. Так, Київська область, пане Дмитре. Да, якраз я тут знаходжуся. Пане Дмитре, така ситуація, коли ми говоримо, наприклад, про наші мультики, і коли я сама мама 2 дітей, і коли вони були маленькими, мені було дуже важко, насправді, знайти україномовні мультики. І зараз навіть, на жаль, сучасні діти, вони дивляться російськомовні мультики. Хоча я все рівно, я вперлася і я знайшла україномовні мультики. Їх було не так багато у 2010-2011 році. Наприклад, один із них – це «Курка, яка несла всяку всячину». Мені він дуже подобається, цей мультик. І їх було дуже мало. Як зараз із цим? Чи побільшало україномовного контенту? І якщо ні, то чому? Україномовний контент зараз в тренді, особливо на Ютубі. Я так само, як і ви, стикнувся з проблемою україномовних мультфільмів, але вже в 2016 році. І тоді я просто мусив створити сам свій канал «Перший світ» з українськими піснями, з мультиками для своєї доньки. Це був єдиний вихід, бо, в принципі, контенту було дуже мало. Зараз його трошки більше, але якість його настільки низька, що я б не показував навіть це дітям. Навіть тому, що це українською. Бо немає у нас ринку, немає професіоналів, які можуть, і немає грошей в цій індустрії. Ми не можемо просто взяти так і починати створювати з нуля контент україномовний. Тим більше, що багато цільової аудиторії, вона дуже широка. І у дітей, наприклад, з 0 до 16 років там 5 категорій цільових. І вони до всіх категорій треба по-різному ставитися, по-різному підходити в виробництві.
І це величезний шмат роботи. І я знову ж таки нагадую про те, що в даному випадку Держкіно і держава має підтримати розвиток анімації, інакше ми втратимо наше покоління, наше майбутнє у вигляді дітей. Спадар Дмитро дазволіць сабе трошачкі не пагадзіцца, таму што ўсё ў параўнанні пазнаецца. Напрыклад, у Польшчы нават паказваюць, вось не так даўно паказвалі мультфільм украінскі ў кінатэатрах, і гэта сапраўды захапляла вось тут і нават палякаў. І у мяне вось такое пытанне, вось вы кажаце пра падтрыманне дзяржавай. У Беларусі мы ведаем, што рэжым Лукашэнкі пераследуе беларускую незалежную культуру, стараецца, каб было мінімум нейкай беларускай мовы. І людзі задаюцца пытаннем, ці магчыма ўвогуле развіваць масавую культуру без дзяржаўнага падтрымання у эміграцыі. Вось вы кажаце, што без дзяржавы вельмі складана рабіць мультфільмы. Ці ўвогуле, на вашу думку, магчымы поспех у анімацыі, я не ведаю, з нейкімі прыватнымі спонсарамі, з нейкімі прыватнымі кампаніямі? Дивіться, ви, наприклад, як інвестор, як спонсор, ви не підете робити мультик, я вам одразу кажу, бо немає ринку. Жоден інвестор не прийде робити анімацію, вкладати гроші не тільки в анімацію. Немає ринку будівництва, ніхто не прийде з грошима. Держава має прогарантувати інвестиційну комфортну зону для інвестицій в анімацію тоді. Це можуть бути або її ж гроші держави, як це і було на пітчингах Держкіно, коли держава давала від 100%, від 10 до 100% фінансування, тим самим вона гарантувала свою участь і тим самим долучала паралельно інвесторів. Це чисто бізнес. Тут про що мова взагалі? Пане Дмитре, а що, немає запиту на україномовні мультики? Та є. В мене канал, я вже рік нічого не роблю на каналі, бо немає можливості, фізично займаюся іншими справами. Але канал сам по собі росте і органічно виростає перегляди. Є запит на це все, є. Тільки нема кому робити і нема за що робити. Так, на жаль, будемо вірити. Ні, роблять канали. Але, знову ж таки, анімація настільки складна штука, що ти на колінках не зробиш багато анімації одразу, як це потребує YouTube. В YouTube треба виходити 3-4 рази на тиждень. Так. А максимум якісний контент можна подужати, якусь пісню зробити, плюс-мінус якісно, один раз на тиждень, якщо у вас дуже багато вже напрацьовано матеріалу. І ми маємо ситуацію, в якій ми не можемо конкурувати з контентом, який знімається на відеокамеру. Так. І він ліється тоннами, годинами. Я напрацював за 2 роки тільки 7 годин анімації. Але вибачте, за 2 роки 7 годин анімації, це 7 повнометражних фільмів я зробив, сам виходить. Але це мало. Я продатися на канал не можу, каналу це не цікаво, бо 7 годин це мало. Якщо я б не один був, а було б людей 10, 15, 20, і був би ринок запрацював, тоді було про що говорити. Зараз на ринку немає в Україні. Будемо сподіватися, що після нашої перемоги все зміниться і все піде, звісно, вгору. Я закликаю підписуватися на YouTube-канал Дмитра. Попри те, що він каже, що там зараз нічого не виходить, він дуже класний. Дякую вам дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Лісенбард був разом з нами, продюсер та режисер анімаційного кліпу. Вельмі цікаво послухати такі менавіта тэхнічныя моманты, як гэта выглядае, як то кажуць, знутры, тому што мы спажываем гатовыя прадукты, а людзі сапраўды працуюць, падумаць, як доўга гэта ўсё трэба маляваць, колькі ствараць цэлы сусвет. Калі ж кажам пра беларускія мульцікі, то спадарства, магчыма, у нас, скажам так, больш нейкія сціплыя поспехі, бо вельмі складана зноў і з рынкам, і менавіта перадусім з грашыма, аднак усё роўна нашыя творцы ствараюць мілыя мульты. Прапаную паглядзець вось такую падборку таго, што мы маем. Ось. Беларускія мультфільмы. Яшчэ стагоддзя таму іх рабілі энтузіясты, а пачынаючы з гадоў 70-х гэтым занялася дзяржаўная кінастудыя. І калі ў савецкі час Беларусьфільм адмыслова стараўся рабіць іх па-расейску, то ў часы незалежнасці нават у рэжымных умовах на экран выбіваліся беларускамоўныя мульты. Сярод апошніх на асаблівую ўвагу заслугоўваюць прыгоды Несцеркі рэжысёра Ігара Воўчака. Каб я жоночку меў. А кто таки будешь? Нестерка, ваша ягомость. Нестерка? На портках латка, у лаптях дірка? Мёд і ў дзіравым жбане смачны.
А дзёгаць куды ни кладзі, хоць сабе ў залаты гаршчок, усё роўна смярдзець будзе. Надзвычай жывы мульт. Таксама Піліпка, Дзед і шэраг гумарыстычных мульцікаў выцінанак рэжысёра Міхаіла Тумелі, заснаваных на беларускіх прыказках. Алілуя! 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 Вялікую папулярнасць знайшоў мульт ад грамадскай кампаніі «Будзьма беларусамі», які распавядае нашу гісторыю за 5 хвілінаў. Францішак Скарына, канкрэтны мажор, вучыўся не ў Полацку, а за мяжой. І з гэтай навукай ён добра парадзіў беларускую біблію, выдаў бразе вайскоўцы, былі ў форме не горшай, паклалі маскоўскае войска пад Оршу. Ёсць і зусім не дзіцячыя, так бы мовіць, мультфільмы для дарослых на палітычную тэму. У сярэдзіне нулявых былі лукамульцікі, сваю серыю рабіў, напрыклад, блогер Дарога, а цяпер на Белсаце выходзіць сатырычны жесточайшы мульт. На жаль, с теми самыми головными персонажами. В Смоленской области появились какие-то человечки, которые объявили референдум о независимости Смоленской Народной Республики и требуют воссоединения с моим колхозом. Какие еще человечки? Зеленые? Похоже, что красно-зеленые. Так что, извини, времени на раскачку нет. Але бадай кожнаму беларусу мульцікі асацыююцца з іншай, папулярнай, можна сказаць, агульнанацыянальнай перадачай. На расе потухают зорки с плюшки, гули усе, каски усе, пахаваны под подушки. На працягу дзесяцігоддзяў беларускія дзеткі раслі разам з калыханкай, якую вёў легендарны маляваныч Александр Жданович. На жаль, у 20-м годзе спадар Александр, як і дзесяткі тысячаў беларусаў, быў схоплены і кінуты ў турму. Пасля вызвалення з-пад адміністрацыйнага арышту маляваныч, як і многія беларусы, быў вымушаны пакінуць радзіму. Відверто кажучи, я подивилася ці мультики. Так, можливо, вони не такі сучасні, не такі яскраві, як сучасні українські мультики. Але от щойно ми послухали Дмитра, і ось цей мультфільм з видананками, я собі уявляю, яка там була довга і наскільки клопітка була робота. Це, правда, заслуговує поваги. Праца сапраўды вялікая, і вельмі цікава, што яны знайшлі такі спосаб, каб паказаць як бы сувязь пакаленняў, бо раней людзі менавіта з паперы рабілі гэтыя выцінанкі, напрыклад, вешалі іх там альбо на шкло, альбо маглі таксама карціны з выцінанак рабіць. Мы гэтым таксама займаліся ў школе, а вось гэта вывелі на экран у выглядзе анімацыі. Гэта сапраўды вельмі цікавая ідэя. Калі ж кажам пра мульты, якія на працягу дзесяцігоддзяў таксама прэзентаваў Александр Жданович, дарагі наш маляваныч, што ўжо зараз я маю гонар запрасіць да нашага эфіру нашага дарагога маляваныча. Спадар Александр Жданович з намі на сувязі. Вітаю вас. Вітаю, сябры. Спадар Александр, памятаю вас і я асабіста з дзяцінства і мільёны беларусаў, як вы супакойвалі нас перад сном, паказвалі нам таксама цікавыя мульцікі, анансавалі іх. На вашу думку, чым увогуле беларускія мульцікі, беларускія гісторыі адрозніваюцца ад замежных, што ў іх такога вось адметнага, унікальнага? Так, цікавае пытанне. Ведаеце што, мне здаецца, што гэта звязана з тым, што унікальнага і адметнага ўвогуле ў беларускім характары. І, на жаль, шмат часу, калі беларуская мультыплікацыя, як і, можа, нейкія іншыя галіны мастацтва, культуры, былі вельмі прывязаны да расійскай, да традыцыі, культуры. Можа, гэта не вельмі заўсёды добра ўплывала на менавіта вось сваю нейкую адметнасць. Мне здаецца, што як і казкі беларускія, і гэта звязана з мультыплікацыяй, вельмі шмат такой, як бы, вясковай, сялянскай нейкай тэматыкі, мне падаецца. Але апошнім часам Беларусь робіцца больш гарадскім, такой гарадскім краем. І мне здаецца, што гэта адбіваецца і на тое, што
тое, што адбываецца ў мультыплікацыі. Сучасныя мультыплікатары, яны бліжэй да такога агульнага некага міравога як бы стылю, да, і нейкія філасофскія, дарослыя, я ведаю, шмат ёсць мультиплікації, такої не тільки дитячої. Та, власне, ми про це от згадували, і Вітовт показував у своєму сюжеті. Я б, знаєте, що хотіла запитати, пане Олександре? У нас також в Україні був Дід Панас, який проводжав нас до сну. У нас також була казка на добраніч. І діти дуже часто, і я навіть писала листи ведучим ось цієї програми «На добраніч, діти». Які вам листи писали і чи просили вас поставити якийсь той чи інший мультик? Який от був улюблений мультик в білоруських дітей? Ой, ну, листы, безумовно, писали и малюнки досылали. Я не могу сказать, что, может, что был некий такий адметный, менавіта белорусский, некий любимый мультик. Не могу згадать. Агульно-советские такие мультфильмы как бы были любимыми. Но я, например, вот недавно яшчэ ў Беларусі, калі быў, агучваў мультфільм по казцы Алены Маслы «Лагодны воўк». І вось зараз пераглядваў недавно. Ён на беларускай мове, ён агучаны цалкам і зроблены цалкам беларускімі, да, мультыплікатарамі. І вось у нечым ён, вось вы пытаецеся пра адметнасць беларускіх казак, да, і беларускай мультыплікацыі. Вось характар гэтага лагоднага ваўка, які там пераставляюцца літары. Быў воўк галодны, стаў воўк лагодны. Вот мне здаецца, што такой лагодны характар увогуле беларусаў, ён адлюстроўваецца вось у тым ліку у гэтым мультфільме. А вяртаючыся да вашага пытання, ну, так, пісалі шмат, але, дарэчы, я не займаўся менавіта выбарам мультфільмаў. Да гэтага былі редактары, там, і некае кіраўніцтва калыханкі канала. Увогуле крыху путаюць, блытаюць, што я просто как бы, ну, выканаўца. Я не такі ўжо дасведчы эксперт у галіне там казак ці мультфільмаў. Можа, ёсць людзі больш дасведчыя. Але менавіта вы таксама іх прэзентавалі. Я думаю, што перадусім з вамі асацыююць, так, мульцікі, якія па вечарах выходзілі на дзяржаўным тэлебачанні. Вось вы згадалі пра лагоднага ваўка, і мне таксама прыпамінаецца такая рэч, што этнографы гаварылі ў паганскія часы. Вось мы трошкі звыкліся да зубра, да бусла, як да сімваляў Беларусі. Аднак у паганскія часы, дарэчы, воўк таксама быў татэмнай жывёлай сярод вось некаторых нашых продкаў. І гэта таксама, ну, вось цікава, што знаходзіць сваё адлюстраванне нават на працягу стагоддзяў пазней. Вось як вы кажаце, што гэта адлюстраванне такога нашага нацыянальнага характару, лагодны воўк. Усё ж такі, спадар Александр, вось нават на YouTube, калі паглядзець, вось я калі рыхтаваў гэты сюжэт, я бачу, што мульцікі на беларускай мове, яны знаходзяць сваіх гледачоў. Нават калі яны ў YouTube залітыя ў нейкай не вельмі добрай якасці, ўсё роўна людзі хочуць, каб іхныя дзеці мелі магчымасць па-беларуску паглядзець мульцік. І я сам памятаю, бо вырас у беларускамоўнай сям'і, як мне вельмі падабалася, я вельмі прагнуў, каб былі менавіта мульцікі на роднай мове, і мяне засмучала, што большасць іх была па-расейску. Вось, калі вы працавалі ў калыханцы, ці вы, можа быць, памятаеце вось ад рэдактараў, ад іншых супрацоўнікаў таксама, што людзі вось хацелі, каб беларускамоўных мультоў было больш? Ці гэта адчувалася вось у творчым асяроддзі, што ёсць такая патрэба? Ведаеце, што я скажу неправду, калі скажу, што так прям усе хацелі, каб і змагаліся за тое, каб контента беларускага было больш. Такія галасы былі заўсёды, але яны не былі ў большасці, на жаль. Мне здаецца, што сітуацыя змянілася пасля 2020 года, апошнія гады, і значна больш ёсць запыту, да, на тое, каб вось агучваць нават такія, ну, дыснеўскія мультфільмы, да, на беларускую мову, мастацкія фільмы ўвогуле. Вось зараз я гэты тренд адчуваю, безумоўна. Я не могу сказаць, што раней гэта было такое моцны нейкі такі рух, затое былі, безумоўна, людзі, якія хацелі гэтага.
але яны не былі ў большасці, на жаль. Ми говорили з українським мультиплікатором, от буквально перед вами, і ну справді це важка ситуація, коли от зараз держава Україна не може вкладати в мультфільми, виробництво мультфільмів, тому що зараз іде війна. І ми говорили про те, чи є запит у суспільства. У суспільства є запит, але питання в тому, що люди, бізнес, вони мають також це вкладати гроші і не завжди охоче вкладаються гроші у вироблення мультфільмів. А гэта таксама вялікія грошы. Так, це великі гроші і це величезна праця, справді, і кропітка праця. От чи знаєте ви людей, білорусів, можливо, вони в еміграції, ну швидше за все, які готові малювати або готові вкладати у розвиток білоруськомовного контенту для дітей? До мяне звярталіся з такой як бы прапановай паспрабаваць зрабіць вось тое, пра што вы кажаце. Ну, вы правильно кажаце, што стварэнне самого мультфільма гэта ну немалыя как бы фінансы, да, і гэта довольно значныя такія. Але вось хаця б агучваць мультфільмы на беларускую мову, гэта я думаю, што ну мажліва, гэта па сілам. Гэта не так ужо і дорага. І, на жаль, на нейкія ініцыятывы да мяне звярталіся, да, людзі, але потым гэта ўсё, я не ўпэўнены, што гэта такія нейкія значныя бізнесоўцы. Не, хутчэй за ўсё, это просто ну, такія людзі, якія хацелі б развіваць вось, да, беларушчыну, у тым ліку праз дзіцячы контент. А гэта насамрэч гэта вельмі важна. Вось, калі пра гэта казаць, то это правда важна. Я не вельмі, я шкадую, не вельмі разумею, чаму пра гэта не так шмат кажуць, і у гэтым накірунку робіцца, ну, на мой погляд, значна менш, чым магло бы быць. Так, тым больш, што гэта ідзе менавіта пра гаворка пра выхаванне новага пакалення, бо дзеці таксама выхоўваюцца на мульціках, а калі цяпер вельмі шмат беларусаў у эміграцыі, варта захоўваць уласную мову, культуру, гэта можа быць яшчэ больш востра стаіць. Я асабіста памятаю, калі быў малым дзіцём, як мне падабаліся вось мульцікі, напрыклад, якія энтузіясты нават перакладалі на беларускую мову, але сусветную нейкую класіку, як, напрыклад, той самы Шрэк альбо іншыя так сусветна вядомыя мульты. Я навіть не бачила жодного мультика голівудського білоруською мовою. На вялікі жаль, вось проста дзяржава гэта абсалютна занядбоўвала, я думаю, свядома, але гэта рабілі ў прыватных ініцыятывах. Спадар Александр, напрыканцы нашай размовы вось хацеў яшчэ вас запытаць такую рэч больш можа звязаную з казкамі. Можа быць, у вас ёсць нейкае вось такое жаданне, каб пэўная беларуская казка ці нейкая беларуская гісторыя, якой яшчэ бракуе на экране, була намаляваная ў выглядзе мульціка. Якой гісторыі, на вашу думку, найбольш бракуе? Так, цікавае пытанне. Слухайце, ну, па-першае, акрамя дзіцячага, можа, я чамусьці вось узгадываю адразу Владимира Караткевіча, у якога таксама ёсць цудоўныя «Чортов скарб», напрыклад, цудоўныя казкі, якія мы чыталі, у тым ліку вось і на Бэйбусе, ужывую я чытаў. І можна быць вывучаць дзяцей да больш такіх сур'ёзных нейкіх рэчаў, напрыклад, «Дзікае паляванне караля Стаха» ці «Ладдзя роспачы». Это ўжо больш, канешне, для падлеткаў, але гэта таксама такі слой нашых беларусаў, да, маленькіх яшчэ, але ўжо амаль дарослых, пра якіх, можа, больш трэба клапаціцца. Ну, вось, можа быць, часці мне ўзгадалася Владимир Караткевіч. Владимир Караткевіч, перадусім, так. Мне таксама, шчыра кажучы, вось маё такое жаданне. Я ведаю, што яшчэ ў савецкі час спрабавалі рабіць мульт «Ладдзя роспачы», аднак ён быў зроблены адпаведна з тэхналогіямі таго часу, несучасна. На вялікі жаль, зноў агучана гэта ўсё было на расійскай мове, а не на нашай роднай беларускай. Я думаю, што мы ўсе чакаем, калі вось нашу класіку нарэшце таксама можна будзе пабачыць у выглядзе мульцікаў, такую класіку для дзяцей, для падлеткаў, зрэшты, для дарослых, бо «Ладдзя роспачы» гэта, падаецца, вельмі універсальны твор, так, пра ўвогуле стаўленне да жыцця. Спадар Александр, я вам вельмі дзякую за тое, што знайшлі час, каб далучыцца да нашай праграмы, беларуска-украінскай праграмы «Без віз». І толькі напрыканцы яшчэ
хацеў бы перад тым вось як развітаемся са спадаром Александром, вельмі рэкамендую спадарства, паглядзіце інтэрв'ю вось якое зрабіла моя калега Тацяна Іванська для праграмы МІД. Там таксама наш легендарны маляваныч вельмі шмат цікавага распавёў і в різних образах. спадар Александр, дзякую вам вялікі, Дякуємо. зычым вам добрага дня. Александр Зданович быў з намі на сувязі. Дякую. Ну што ж, вельмі гэта вось нейкія мары дзяцінства, ведаеш, вот я згадваю, наколькі мне сапраўды як малому дзіцяці хацелася, каб усё беларускамоўнае было вельмі такім якасным, моцным, каб адчувалася прастора, каб мы вось грымелі на ўвесь свет, каб гэта не было нешта такое, што ты ведаеш, ну так, ну вось, напрыклад, выдадзеная кніга, гэта вельмі важна, там дзіцячая, але каб гэта было настолькі масава, каб просто, ну, захапіла, каб я нават вось Давай мог... будемо відвертими. Дітей захоплюють яскраві картинки, і якщо ми хочемо, щоб діти розмовляли рідною мовою, якщо ми хочемо, щоб вони пишалися своєю культурою, її треба робити яскравішою, правда? Для дітей треба більш фарби, для дітей треба більше яскравості, більше життя зараз давати, тим більше сучасним дітям. І сучасні діти, які звиклися до ефекту, все ж здивіть, мені здається. Так, а ще сучасні діти набагато розумніші за нас. Я от завжди своїм дітям кажу, ви розумніші за мене. Хоча вони мене молодші на багато років, але тим не менше я більше довіряю своїм дітям і я з ними раджуся, тому що сучасні діти, вони розумніші за нас, і вони швидші за нас, і вони інакше бачать цей світ. І от дуже хотілося, щоб ось для них робилося це, для них малювалося, і щоб вони цим захоплювались, і щоб вони, коли захопилися ось цим світом своєї культури і мови, щоб вони його далі розвивали. Калі ж кажам таксама пра мультыплікацыю ось, і пра такія планы па захопе свету, як мы маем, напрыклад, Pixar ці Disney, так, якія вядомыя на ўсёй зямной кулі, мне здаецца, што перадусім, навастараючыся вось, як зараз, напрыклад, гость з Украіны, спадар Дмытро казаў, што, маўляў, кепская сітуацыя з мульцікамі, гэта зразумела, бо вайна, але ўсё роўна, вось, нягледзячы на вайну, вось я гэты прыклад правёў, што, напрыклад, украінскія мульты паказваюць у Польшчы ў кінатэатрах, так, і бачым, што украінская культура спачатку працуючы для сябе, для украінцаў, працуючы для сваіх дзетак, таксама яна здабывае поспех, так, яна выходзіць на вонкі. І вось мне хацелася б, каб па гэтым шляху ішлі мы усе беларусы, каб мы, здабываючы поспех для самых сябе спачатку, так, то бок паказваючы сваім дзецям, выхоўваючы іх у роднай культуры, маглі таксама гэта пашыраць на свет, таму што я думаю, што мы былі б цікавыя свету і будзем цікавыя менавіта, калі мы будзем самымі сабой, бо няма іншага шляху, і вось гэтая такая заганная звычка, якая культывавалася з часоў Савецкага Саюзу і ва Ўкраіне, і ў Беларусі, аб тым, што вось, маўляў, давайце глядзець на нейкія маскоўскія ўзоры, рабіць як у іх і для іх, так, па-расейску, гэта ўсё павінна адысці ў нябыт спадарства. Трэба быць моцнымі, трэба быць годнымі, памятаць, хто мы ёсць, і развіваць, уласна, сваю культуру, сваю мову. І вось калі сёння гаворым пра мультыплікацыю, я вельмі спадзяюся на тое, што нашы наступныя пакаленні ўжо сапраўды будуць выхоўвацца на беларускамоўных мульціках, на якасных перакладах заходніх мульцікаў, таксама на, дай Божа, сваёй мультыплікацыі. Слава Ўкраіне! Жыве Беларусь!